На спаборніцтвах спартсмены амаль з усёй краіны. Тут прадстаўнікі Мінска, а таксама амаль усіх абласцей, акрамя Гродзенскай. Усяго больш за 200 удзельнікаў. Было прапанавана две дыстанцыі – аматарская і алімпійская. У выніку у праграме чэмпіяната алімпійская дыстанцыя, плаванне 1500 метраў, велагонка 40 і бег 10 километров. Традиционно лидерами являются Минская, город Минск и Брестская область конкуренции. Всегда за призовые места. Ну и Могилевская область. Брест прыняў чэмпіянат Беларусі на алімпійскай дыстанцыі, чэмпіянат краіны ў індывідуальнай гонцы, а таксама рэспубліканскія спаборніцтвы па трыятлону сярод юных спартсменаў ва ўзроставай катэгорыі да 13 гадоў. Вообще я не считалась фавориткой в сегодняшней именно гонке, так как, достаточно слабо плаваю. Как-то вот сложились так условия, что сегодня не зашло моим соперницам гонка нормально, а там уже надо было добежать, что, впрочем, получилось. У Беларусі гэты від спорту ўзнік значна пазней, чым у іншых краінах Еўропы. Але з цягам часу ён пачынае набіраць папулярнасць сярод юных і вопытных спортсменаў. Последние 3-4 года постепенно, может быть, небольшими такими темпами, но развитие идет однозначно. Причем так и у детей количество, и любителей, и стартов, и проведения лучше. Все во всех отношениях все лучше, лучше и лучше. Он еще является и базовым видом спорта для многих. При подготовке любых многоборцев, любых абсолютно, при подготовке любых видов спорта, связанных с выносливостью. Сёлета трыятлон пакуль на шляху развіцця. Пакуль няма і удзельнікаў алімпійскіх гульняў па гэтым відзе, але будучае за нашымі спартсменамі, упэўнены прафесіяналы. Тацяна Ігнатавец, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брест».